Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 3. Аўдыенцыя. Спадар дэ Трэвіль быў у той момант у даволі дрэнным настроі. Тым не менш ён ветліва павітаўся з маладым чалавекам, які пакланіўся яму да зямлі, і усміхнуўся, пачуўшы вітанне д'Артаньяна, біаранскі акцэнт якога нагадаў яму адначасова пра яго юнацтва і яго край. Двайны ўспамін, якому кожны мужчына усміхаецца ў любым узросце. Але, ступіўшы ў вітальню і зрабіўшы д'Артаньяну знак рукой, як бы просячы яго дазволу скончыць размову з іншымі, перш чым пачаць з ім, ён тройчы паклікаў, з кожным разам усё гучней, так што ў яго голасе прагучала ўся гама інтанацый, ад загаднай да гнеўнай. Атос, Партос, Араміс! Два мушкецёры, з якімі мы ўжо пазнаёміліся, якія адгукаліся на апошнія два з гэтых трох імёнаў, неадкладна аддзяліліся ад групы, у якой яны знаходзіліся, і накіраваліся да кабінета, дзверы якога зачыніліся за імі, як толькі яны ўвайшлі. Іх выгляд, хоць і не быў зусім нязмушаным, сваёй бестурботнасцю, адначасова з годнасцю і пакорай, выклікаў захапленне д'Артаньяна, які ўбачыў у гэтых двух мужчынах напаў багоў, а ў іх правадыру, алімпійскага Юпітера, узброена ўсімі сваімі маланкамі. Калі абодва мушкецёры ўвайшлі і дзверы за ім зачыніліся, калі гул размоў прыёмнай, якім выклік мушкецёраў паслужыў, верагодна, новай падставай для меркавання, зноў узмацніўся, калі, нарэшце, спадар дэ Трэвіль, хмурышы бровы, 3 ці 4 разы прайшоўся моўчкі па кабінеце, міма Атоса і Араміса, якія таксама стаялі моўчкі, выцягнуўшыся, нібы на аглядзе. Ён раптам спыніўся супраць іх і, акінуўшы іх з ног да галавы гнеўным позіркам, вымавіў: «Ці ведаеце вы, што сказаў мне кароль?» — усклікнуў ён. «І гэта было не далей, як учора ўвечары. Ці ведаеце вы, панове?» «Не», — адказалі два мушкецёры пасля хвіліннага маўчання. «Не, пане, мы гэтага не ведаем». «Але, я спадзяюся, што вы акажаце нам гонар і раскажаце», — дадаў Араміс самым ветлівым тонам і самым вытанчаным паклонам. «Ён сказаў мне, што з гэтага часу будзе набіраць сваіх мушкецёраў з гвардыі спадара кардынала». «З гвардзейцаў кардынала? І чаму ж?» — з запалам спытаў Партос. «Таму што ён прыйшоў да высновы, што яго кісленькае вінцо патрабуе падбаўкі добрага віна». Абодва мушкецёры пачырванелі да самых бялкоў вачэй. «Так, так!» — працягваў спадар дэ Трэвіль, які станавіўся ўсё больш разгарачаным па меры таго, як ён казаў. «І яго вялікасць меў рацыю, бо клянуся гонарам, гэта праўда, што мушкецёры уяўляюць сабой нікчэмную постаць пры двары. Учора, гуляючы з каралём, кардынал з выразам спачування, якое мне вельмі не спадабалася, распавёў, што пазаўчора гэтыя праклятыя мушкецёры, гэтыя галаварэзы, ён падкрэсліў гэтыя словы іранічным тонам, які мне яшчэ больш не спадабаўся, гэтыя выхвалякі, дадаў ён, кінуўшы на мяне свой тыгрыны погляд каціных вачэй, зладзілі бунт на вуліцы Феру, у карчме, і што група яго ахоўнікаў, я думаў, ён засмеецца мне ў твар, была вымушана арыштаваць бунтаўнікоў. Халера! Вы павінны нешта пра гэта ведаць. Арыштаваць мушкецёраў. Вы былі сярод іх, так, былі. Не адмаўляйце гэтага. Вас пазналі, кардынал назваў вашыя імёны. Але гэта ўсё мая віна. Так, гэта ўсё мая віна, таму што я сам выбіраю сваіх людзей. А вы, Араміс, якого чорта вы папрасілі ў мяне мундзір, калі вам было б значна лепш у сутане? А вы, Партос, няўжо вы носіце такую выдатную залатую перавязь толькі для таго, каб прымацаваць да яе саламяную шпагу? І Атос, я не бачу Атоса. Дзе ён?» «Ён вельмі хворы». «Вы кажаце, вельмі хворы? І ад якой хваробы?» «Ёсць асцярогі, што гэта воспа, пане», — адказаў Партос, жадаючы ў сваю чаргу ўступіць у размову. «І што самае сур'ёзнае, дык гэта тое, што яна, напэўна, сапсуе яму твар». «Воспа? Гэта дзіўная гісторыя, Партос. У яго ўзросце ён перахварэў воспай. Не, але несумненна, ён быў паранены, а можа быць і забіты. Ах, калі б я ведаў, кроў!
Спадары мушкецёры, я не пацярплю гэтых наведванняў благіх месцаў, гэтых сварак на вуліцах, гэтых паядынкаў на шпагах, на скрыжаваннях. І, перш за ўсё, я не пацярплю, каб мае людзі служылі пасмешышчам для гвардзейцаў спадара кардынала. І перш за ўсё я не пацярплю, каб мае людзі сталі пасмешышчам для гвардзейцаў спадара кардынала, якія з'яўляюцца адважнымі, спакойнымі, умелымі людзьмі, якія ніколі не падвергнуць сябе арышту, і якія, да таго ж, ніколі не дазволяць арыштаваць сябе, каб над імі пасмяяліся. Я ўпэўнены ў гэтым, яны аддалі перавагу памерці на месцы, чым быць арыштаванымі або адступіць на крок назад. Ратавацца ўцёкамі – гэта добра толькі для каралеўскіх мушкецёраў. Партос і Араміс задрыжалі ад лютасці. Яны ахвотна задушылі б спадара дэ Трэвіля, калі б у глыбіні душы не адчувалі, што менавіта вялікая любоў, якую ён адчуваў да іх, прымусіла яго так сказаць. І яны тапталі дыван нагамі, кусалі вусна да крыві і з усіх сіл сціскалі рукаяці сваіх мячоў. Усе прысутнія, як мы ўжо казалі, чулі, што выклікалі Атоса, Бартоса і Араміса. І па тоне спадара дэ Трэвіля здагадаліся, што ён чымсьці вельмі раззлаваны. 10 цікаўных галоў прытуліліся да габелену і збялелі ад лютасці, бо іх вушы, прыціснутыя да дзвярэй, не прапусцілі ніводнага слова з таго, што сказаў Трэвіль, а іх вусны паўтаралі абразлівыя выказванні капітана ў адрас усіх людзей, якія знаходзіліся ў пярэднім пакоі. У адно імгненне ўвесь будынак ад дзвярэй кабінета да вулічных варот закіпеў. «Ах, каралеўскія мушкецёры арыштаваныя гвардыяй кардынала, ці не так?» – працягваў спадар дэ Трэвіль, у душы гэтак жа раз'юшаны, як і яго салдаты, але падкрэсліваючы свае словы. І, так бы мовіць, утыкаючы іх адно за адным, нібы ўдары штылета, у грудзі слухачоў. «Як? 6 гвардзейцаў яго высокапраасвяшчэнства арыштавалі 6 мушкецёраў яго вялікасці. Каб іх чорт узяў, я прыняў рашэнне. Я адпраўляюся наўпрост у Лувр. Я падам у адстаўку з пасады капітана каралеўскіх мушкецёраў, каб паступіць лейтэнантам у гвардыю кардынала. І калі ён адмовіць мне, каб чорт узяў, я стану абатам». Пры гэтых словах нараканні звонку ператварыліся ў выбух. Не было чуваць нічога, акрамя лаянак і блюзнерстваў. У паветры скрыжаваліся выкрыкі «Халера», «Магутны Божа», каб чорт іх пабраў. Д'Артаньян пашукаў вачыма якую-небудзь заслону, за якой ён мог бы схавацца, і адчуў непераадольнае жаданне забрацца пад стол. «Што ж, мой капітан?» – усклікнуў Партос, страціўшы ўсякае самавалоданне. «Справа ў тым, што нас было 6 супраць 6. Але на нас напалі з-за вугла, і перш чым мы паспелі агаліць шпагі, 2 з нашага атрада былі мёртвыя, а Атос цяжка паранены, адчуваў сябе крыху лепш, чым мёртвыя. Вы ж ведаеце Атоса. Дык вось, капітан, ён двойчы спрабаваў падняцца і двойчы зноў падаў. І мы не здаліся, не. Яны пацягнулі нас сілай. Па дарозе мы ўцяклі. Што тычыцца Атоса, то яны лічылі яго мёртвым і пакінулі на поле бою, не думаючы, што варта турбаваць сябе яго вынасам. Вось і ўся гісторыя. Да д'ябла, капітан. Нельга выйграць усе бітвы запар. Вялікі Пампей перайграў бітву пры Фарсаліі, а Францыск I, які, як я чуў, быў не горш за іншых, тым не менш прайграў бітву пры Павіі. І я маю гонар запэўніць вас, што я забіў аднаго з іх яго ўласнай шпагай, сказаў Араміс. Таму што мая была зламаная пры першым жа ўдары. Забіў яго ці працяў, пане, як вам больш падабаецца? Я гэтага не ведаў, адказаў спадар дэ Трэвіль некалькі змягчаным тоном. Кардынал, як я разумею, перабольшваў. Але прашу вас, пане, працягваў Араміс, які, бачачы, што яго капітан супакоіўся, адважыўся вымавіць просьбу. Не кажыце, што Атос паранены. Ён быў бы ў роспачы, калі б гэта дайшло да вушэй караля. А так як рана вельмі сур'ёзная, і прайшоўшы праз плячо, яна пранікае ў грудзі, то варта баяцца. У гэтую хвіліну край заслоны прыўзняўся, і на парозе з'явіўся мушкецёр з высакародным і прыгожым, але смяротна бледным тварам. «Атос!» – усклікнулі абодва мушкецёры. «Атос!» – паўтарыў сам сабе спадар дэ Трэвіль. «Вы пасылалі за мной, пане», – сказаў Атос дэ Трэвілю слабым, але зусім спакойным голасам. «Вы пасылалі за мной,
як паведамілі мне мае таварышы. Я паспяшаўся атрымаць вашыя загады. Я тут. Што вам ад мяне трэба? І пры гэтых словах мушкецёр у бездакорным касцюме, падпяразаны як звычайна, даволі цвёрдым крокам увайшоў у кабінет. Спадар дэ Трэвіль, крануты да глыбіні душы гэтым доказам мужнасці, кінуўся да яго насустрач. Я якраз збіраўся сказаць гэтым спадарам, дадаў ён, што забараняю сваім мушкецёрам без патрэбы рызыкаваць сваім жыццём, бо адважныя людзі вельмі дарагія каралю, а кароль ведае, што яго мушкецёры самыя адважныя на зямлі. Вашу руку, Атос. І, не чакаючы адказу на гэтую праяву любові, спадар дэ Трэвіль схапіў яго за правую руку і сціснуў яе з усіх сіл, не заўважаючы, што Атос, нягледзячы на ўсё сваё самавалоданне, выдаў слабы стогн болю і, калі гэта было магчыма, збялеў яшчэ больш, чым раней. Дзверы заставаліся адкрытымі, настолькі вялікім было хваляванне, выкліканае з'яўленнем Атоса, чыя рана, хоць і трымалася ў сакрэце, ужо была вядомая ўсім. Апошнія словы капітана былі сустрэтыя ухвальным воклічам, і 2 ці 3 галавы, ахопленыя хвілінным захапленнем, з'явіліся ў прыёмах габелена. Спадар дэ Трэвіль хацеў было абурыцца на гэта парушэнне правілаў этыкету, але адразу адчуў руку Атоса, які трымаў яго за руку, сабраўшы ўсе свае сілы, каб змагацца з болем, і, нарэшце, пераможаны ім, упаў на падлогу, як мёртвы. «Лекара!» — усклікнуў спадар дэ Трэвіль. «Майго, каралеўскага, лепшага, лекара! Ці д'явол, мой адважны Атос памрэ!» На крыкі спадара дэ Трэвіля усе прысутныя ўварваліся ў кабінет. Ён і не падумаў зачыніць з сабой дзверы, і ўсе стаўпіліся вакол параненага. Але ўся гэтая пільная ўвага магла б апынуцца бессэнсоўнай, калі б лекара, якога так гучна выклікалі, выпадкова не апынулася ў доме. Ён праштурхаўся праз натоўп, наблізіўся да Атоса, які ўсё яшчэ ляжаў без пачуццяў, і, паколькі ўвесь гэты шум і мітусня прычынялі яму велізарную незручнасць, запатрабаваў, каб мушкецёра ў першую чаргу перанеслі ў суседні пакой. Неадкладна спадар дэ Трэвіль адчыніў дзверы і паказаў дарогу Партосу і Арамісу, якія неслі на руках свайго таварыша. За гэтай групай ішоў лекар, і дзверы за лекарам зачыніліся. Кабінет спадара дэ Трэвіля, які звычайна лічыўся святым і недатыкальным, у адно імгненне ператварыўся ў прыбудову да вітальні. Усе казалі, размаўлялі і лямантавалі на ўвесь голас, лаючыся і пасылаючы кардынала і яго варту да д'ябла. Праз імгненне Партос і Араміс вярнуліся, і толькі лекар і спадар дэ Трэвіль засталіся з параненым. Нарэшце вярнуўся сам спадар дэ Трэвіль. Паранены прыйшоў у сябе. Лекар заявіў, што ў становішчы мушкецёра не было нічога, што магло б устрывожыць яго сяброў. Яго слабасць была выкліканая выключна стратай крыві. Затым спадар дэ Трэвіль зрабіў знак рукой, і ўсе адышлі, акрамя Д'Артаньяна, які не забыўся, што ў яго аўдыенцыя, і з упартасцю гасконца застаўся на сваім месцы. Калі ўсе выйшлі і дзверы зачыніліся, спадар дэ Трэвіль, павярнуўшыся, застаўся сам-насам з маладым чалавекам. Тое, што адбылося, у нейкай ступені парушыла ход яго думак. Ён пацікавіўся, чаго хоча яго настойлівы наведвальнік. Тады Д'Артаньян паўтарыў сваё імя, і ў адно імгненне да спадара дэ Трэвіля вярнулася памяць аб сучаснасці і мінулым. Ён зразумеў, у чым справа. «Прабачце мяне», — сказаў ён, усміхаючыся. «Прабачце, мой дарагі суайчыннік, але я зусім забыўся пра вас. Але якая ж тут можа быць дапамога? Капітан — гэта нішто іншае, як бацька сямейства, на якое складзена нават большая адказнасць, чым на бацьку звычайнай сям'і. Салдаты — вялікія дзеці, але паколькі я настойваю на тым, што загады караля, і асабліва загады кардынала, павінны выконвацца». Д'Артаньян не змог стрымаць усмешкі. Па гэтай усмешцы спадар дэ Трэвіль зразумеў, што мае справу не з дурнем, і, змяніўшы тэму размовы, перайшоў прама да справы. «Я вельмі паважаў вашага бацьку», — сказаў ён. «Што я магу зрабіць для яго сына? Скажыце мне хутчэй, у мяне нешмат часу». «Пане», — сказаў Д'Артаньян, «пакідаючы тарп і накіроўваючыся сюды, я меў намер папрасіць у вас, у памяць аб вашым сяброўстве, аб якім вы не забыліся, мушкецёрскі мунцір,
Але пасля ўсяго, што я ўбачыў за апошнія 2 гадзіны, я разумею, што гэтая ласка была б гэтак велізарная, што я боюся апынуцца невартым яе. Гэта сапраўды ласка, малады чалавек, адказаў спадар дэ Трэвіль. Але, магчыма, яна не так ужо далёка ад вашых надзей, як вы думаеце, ці, хутчэй, як вам здаецца. Але рашэнне яго вялікасці заўсёды неабходна. Я са шкадаваннем паведамляю вам, што ніхто не становіцца мушкецёрам без папярэдняга выпрабавання некалькімі кампаніямі, бліскучымі дзеяннямі альбо двухгадовай службы ў якім-небудзь іншым палку, менш прывілеяваным, чым наш. Д'Артаньян моўчкі пакланіўся, адчуваючы, што яго жаданне надзець мундзір мушкецёра значна ўзмацнілася з-за тых велізарных цяжкасцяў, якія папярэднічалі яго атрыманню. Але, працягваў спадар дэ Трэвіль, накіраваўшы на свайго суайчынніка такі пранізлівы погляд, што можна было падумаць, быццам ён хоча прачытаць думкі яго сэрца. Дзеля майго старога таварыша, вашага бацькі, як я ўжо сказаў, я сёе-тое зраблю для вас, малады чалавек. Нашы новабранцы з Бярна, як правіла, не вельмі багатыя, і ў мяне няма падстаў меркаваць, што з тых часоў, як я пакінуў правінцыю, становішча ў гэтых адносінах моцна змянілася. А што, я думаю, вы не занадта шмат грошай прывезлі з сабой. Д'Артаньян выпраставаўся з ганарлівым выглядам, які ясна казаў: я ні ў каго не прашу міласціны. О, гэта вельмі добра, малады чалавек, працягваў спадар дэ Трэвіль. Усё гэта вельмі добра. Я ведаю, што гэта за манеры. Я сам прыехаў у Парыж з 4 экю ў кашальку і пабіўся б з любым, хто асмеліўся б сказаць мне, што я не ў стане купіць лур. Д'Артаньян яшчэ вышэй падняў галаву. Дзякуючы продажы каня, ён пачынаў сваю кар'еру, маючы на 4 экю больш, чым меў на першым часе дэ Трэвіль. У такім выпадку, кажу я вам варта беражліва ставіцца да наяўных у вас сродкаў, якімі б яны не былі. Але вы таксама павінны старацца ўдасканальвацца ў практыкаваннях, якія дапамогуць вам стаць вяльможам. Сёння я напішу ліст дырэктару Каралеўскай акадэміі, і заўтра ён прыме вас без якіх-небудзь выдаткаў для вас саміх. Не адмаўляйцеся ад гэтай маленькай паслугі. Нашы высакародныя і найбагатшыя вельможы часам просяць пра гэта, але не могуць атрымаць жаданае. Вы навучыцеся верхавой яздзе, валоданню шпагай ва ўсіх яе разнавіднасцях і танцам. Вы заведзеце некалькі прыемных знаёмстваў, і час ад часу вы можете заходзіць да мяне, проста каб расказаць, як у вас ідуць справы, і спытацца, ці магу я вам быць карысны ў далейшым. Д'Артаньян, хоць і не быў знаёмы з усімі прыдворнымі манерамі, не мог не заўважыць некаторай халоднасці ў гэтым прыёме. На жаль, пане, сказаў ён, я не магу не заўважыць, як мне не хапае рэкамендацыйнага ліста, які мой бацька даў мне, каб я прадставіў яго вам. Я, вядома, здзіўлены, адказаў спадар дэ Трэвіль, што вы распачалі такое доўгае падарожжа без гэтага неабходнага пашпарта, адзінага сродку, які мы, бедныя бярнцы, маем. У мяне быў такі, пане, і, дзякуй Богу, такі, якога я толькі мог пажадаць, усклікнуў Д'Артаньян, але яго ў мяне вераломна скралі. Затым ён распавёў аб прыгодзе ў Мэне, апісаў невядомага вельможу з найвялікшымі падрабязнасцямі, і ўсё гэта з заўзятасцю і праўдзівасцю, якія захапілі спадара дэ Трэвіля. Усё гэта вельмі дзіўна, сказаў спадар дэ Трэвіль пасля хвіліннага роздуму. Значыць, вы згадалі маё імя ўслых? Так, пане, я, вядома, здзейсніў гэтую неасцярожнасць, але чаму я павінен быў паступіць інакш? Такое імя, як у вас, павінна быць як шчыт на маім шляху. Рассудзіце самі, ці варта мне аддаваць сябе пад яго абарону? У той час ліслівасць была ў модзе, і спадар дэ Трэвіль любіў яе не менш караля ці нават кардынала. Ён не мог утрымацца ад усмешкі, якая выражала відавочнае задавальненне, але усмешка гэтая неўзабаве знікла, і, вяртаючыся да прыгоды ў Мэне, ён спытаў: скажыце, працягваў ён, ці не было ў гэтага вельможа невялікага шнара на шчацэ? Так, такі, які можа атрымацца ад удару шпагай. Хіба ён не быў прыгожым мужчынам? Так. Высокага росту? Так. З бледным тварам і каштанавымі валасамі? Так, это ён. Як атрымалася, пане, што вы знаёмыя з гэтым чалавекам? Калі толькі я калі-небудзь знайду яго зноў, а я знайду яго, клянуся, нават у пекле. Ён чакаў жанчыну, працягваў Трэвіль. Ён сышоў адразу ж пасля хвіліннай размовы з той, каго чакаў.
Вы не ведаеце, пра што яны казалі? Ён даў ёй скрынку і сказаў, каб яна адкрыла яе толькі ў Лондоне. Гэтая жанчына была англічанкай? Ён назваў яе мілэдзі. Гэта ён, мусіць, гэта ён, прамармытаў Трэвіль. А я меркаваў, што ён яшчэ ў Брусэле. Пане, калі вы ведаеце, хто гэты чалавек, усклікнуў Д'Артаньян, скажыце мне, хто ён і адкуль. Тады я вызвалю вас ад усіх вашых абяцанняў, нават ад таго, што вы дапаможаце мне паступіць у мушкецёры, бо перш за ўсё я хачу адпомсціць за сябе. Беражыцеся, малады чалавек, усклікнуў Трэвіль. Калі вы ўбачыце, што ён ідзе па адным баку вуліцы, пераходзьце на іншы. Не кідайцеся на такі камень, ён разаб'е вас, як шкло. Гэта не перашкодзіць мне, сказаў Д'Артаньян, калі я калі-небудзь яго знайду. А пакуль, сказаў Трэвіль, не шукайце яго, калі я маю права вам гэта раіць. Раптам капітан спыніўся, нібы здзіўлены раптоўным падазрэннем. Гэтая велізарная ненавісць, якую юны падарожнік так гучна выказваў да гэтага чалавека, які, што даволі неверагодна, скраў у яго ліст бацькі. Ці не выхавалася за гэтай ненавісцю вялікае вераломства? Ці не мог гэты малады чалавек быць пасланы яго высокапраасвяшчэнствам? Ці не мог ён прыйсці з мэтай зацягнуць яго ў пастку? Гэта ўяўны Д'Артаньян? Ці не быў ён пасланцам кардынала, якого кардынал імкнуўся ўвесці ў дом Трэвіля, наблізіць да яго, заваяваць яго давер, а затым загубіць яго, як гэта рабілася ў тысячы іншых выпадкаў. Ён скіраваў на Д'Артаньяна яшчэ больш пільны погляд, чым раней. Выгляд гэтага рухомага твару, які выказваў розум, хітрасць і няшчырую сціпласць, не занадта яго супакоіў. Я ведаю, што ён гасконец, разважаў Трэвіль. Але ён можа служыць кардыналу гэтак жа, як і мне. Давайце выпрабуем яго. Сябра, павольна вымовіў ён. Я хацеў бы, перад сынам маго старога сябра, бо я прымаю на веру ўсю гэтую гісторыю з лістом, загладзіць халоднасць, якую вы адразу адчулі ў маім прыёме, і раскрыю перад вамі таямніцы нашай палітыкі. Кароль і кардынал лепшыя сябры. Іх уяўныя сваркі усяго толькі хітрыкі, каб падмануць дурняў. Я не жадаю, каб суайчыннік, прыгожы кавалер, адважны юнак, цалкам здольны прабіць сабе дарогу, стаў ахвярай усіх гэтых хітрыкаў і трапіў у пастку на прыкладзе столькіх іншых, якія былі загубленыя гэтым. Будзьце ўпэўненыя, што я адданы абодвум гэтым усімагутным панам і што мае шчырыя намаганні не маюць іншай мэты, акрамя служэння каралю, а таксама кардыналу, аднаму з самых выбітных геніяў, якіх калі-небудзь нараджала Францыя. З гэтага часу, малады чалавек, прыміце гэта да ведама, і калі, у сілу сямейных або сяброўскіх сувязяў, або падпарадкоўваючыся голасу запалу, вы адчуваеце да кардынала варожае пачуцце, падобнае тым, якія нярэдка прарываюцца ў іншых дваран, развітаемся з вамі. Я прыйду вам на дапамогу пры любых абставінах, але не набліжу вас да сябе. Спадзяюся, ва ўсякім выпадку, што мая шчырасць зробіць вас маім сябрам, бо вы адзіны малады чалавек, з якім я калі-небудзь так размаўляў. Трэвіль сказаў сабе. Калі кардынал нацкаваў на мяне гэтага маладога ліса, ён, вядома, не прамінуў бы. Ён, які ведае, я горка яго ненавіжу. Сказаць свайму шпіёну, што лепшы спосаб размясціць мяне да сябе, гэта аблаяць яго. Таму, нягледзячы на ўсе мае пратэсты, калі ўсё ідзе так, як я падазраю, мой падступны пляткар запэўніць мне, што ён адчувае жах да яго высокапрэасвяшчэнства. Аднак аказалася, што гэта не так. Д'Артаньян адказаў з найвялікшай прастатой. Я прыехаў у Парыж менавіта з такімі намерамі. Мой бацька параіў мне не карыцца нікому, акрамя караля, кардынала і вас, якіх ён лічыў 3 першымі асобамі Францыі. Д'Артаньян, як не цяжка здагадацца, прылічыў спадара да Трэвіля да астатніх, але вырашыў, што гэтае даданне не пашкодзіць. Я адчуваю вялікую пашану да кардынала, працягваў ён, і глыбокую павагу да яго дзеянняў. Тым лепш для мяне, пане, калі вы будзеце гаварыць са мной, як вы кажаце, адкрыта, таму што тады вы акажаце мне гонар, ацаніўшы падабенства нашых меркаванняў. Але калі ў вас узніклі якія-небудзь сумневы, што цалкам натуральна, я адчуваю, што гублю сябе, выказваючы ўсё гэтае. Але я ўсё яшчэ спадзяюся, што вы не станеце паважаць мне за гэта менш, а гэта мая галоўная мэта. Спадар дэ Трэвіль быў вельмі здзіўлены. Такая праніклівасць,
такая шчырасць выклікалі захапленне, але не ўхілялі цалкам яго падазрэнняў. Чым больш адбівалася пераваг гэтага маладого чалавека перад іншымі маладымі людзьмі, тым больш было падстаў сцерагчыся яго, калі дэ Трэвіль памыляўся ў ім. Аднак ён паціснуў Д'Артаньяну руку і сказаў яму: «Вы сумленны малады чалавек, але зараз я магу зрабіць для вас толькі тое, што толькі што прапанаваў. Мой дом заўсёды будзе адкрыты для вас. З гэтага часу, маючы магчымасць звяртацца да мяне ў любы час сутак і такім чынам выкарыстоўваць усе магчымасці, вы, верагодна, атрымаеце тое, чаго жадаеце». «Гэта значыць, — адказаў Д'Артаньян, — што будзеце чакаць, пакуль я не дакажу, што варты гэтага. Ну, будзьце ўпэўненыя, — дадаў ён з фамільярнасцю гасконца. Доўга вам чакаць не прыйдзецца». Ён пакланіўся, збіраючыся адысці, як быццам лічыў, што будучыня ў яго ўласных руках. «Але пачакайце хвілінку, — спыніў яго спадар дэ Трэвіль. Я абяцаў вам ліст да дырэктара акадэміі. Вы занадта ганарлівыя, каб прыняць гэта, малады чалавек?» «Не, пане, — сказаў Д'Артаньян. І я буду захоўваць яго так старанна, што гатовы паклясціся, што ён будзе дастаўлены па адрасе, і гора таму, хто паспрабуе адабраць яго ў мяне». Спадар дэ Трэвіль усміхнуўся ў адказ на гэты камплімент і, пакінуўшы свайго маладога суайчынніка каля акна, дзе яны гутарылі, сеў за стол, каб напісаць абяцаны рэкамендацыйны ліст. Д'Артаньян у гэты час, нічым не заняты, выбіваў па шкле нейкі марш, назіраючы за мушкецёрамі, якія адзін за адным пакідалі дом, і праводзіў іх позіркам да самага павароту вуліцы. Спадар дэ Трэвіль, напісаўшы ліст, запячатаў яго і, падняўшыся, падышоў да маладога чалавека, каб уручыць яму ліст. Але ў той самы момант, калі Д'Артаньян працягнуў руку, каб узяць яго, спадар дэ Трэвіль быў вельмі здзіўлены. Убачыўшы, як яго пратэжэ раптам ускочыў, пабагравеў ад гневу і выбег з кабінета з крыкам: «Д'ябал! На гэты раз яму ад мяне не сысці!» «І хто ж гэта?» — спытаў спадар дэ Трэвіль. «Ён, мой злодзей!» — адказаў Д'Артаньян. «А, здраднік!» І ён знік. «Каб чорт пабраў гэтага вар'ята!» — прамармытаў спадар дэ Трэвіль. «Калі толькі, — дадаў ён, — гэта нехітры спосаб збегчы, бачачы, што яму не ўдалося дасягнуць сваёй мэты.